Ініцыятывы ў дзеянні дэманструюць лідары маладзёжных рухаў Брэшчыны. З абласнога форума грамадскіх аб'яднанняў «Галасы маладых Беларусі» рэпартаж Пятра Бутрыма. Гэта ўжо другі такі форум грамадскіх аб'яднанняў в обласці «Галасы маладых Беларусі». У гэты раз у праграме мерапрыемства Цэнтра маладзёжнай творчасці цалкам новыя выпрабаванні і конкурсы, а таксама сацыяльныя праекты. Увогуле да творчасці і ідэй сёння юнакоў падахвочвае і новы дэвіз форума «Робім добро разом». На сегодняшний день можно сделать вывод, что у нас много талантливых ребят, очень много хороших идей, и они по возможности воплощаются в жизнь. Поэтому мы надеемся, что наш форум поможет этой работе, еще больше будет развивать движение пионерии и Бурсані. 21 дэлегацыя са ўсіх раёнаў Брэшчыны, 84 цімураўскіх атрада, а таксама больш за 40 первічных аб'яднанняў. Рабіць дабро ў такой вялікай кампаніі лягчэй. І не мае значэння дапамога гэта хворым і самотным ці братам нашым меншым. Галоўнае, што гэтымі юнакамі-аднадумцамі будуецца будучыня краіны, упэўнены арганізатары. Мы впервые участвуем в этом конкурсе. Мы хотим выехать на республику, хорошо выступить, и чтобы наши имена звучали везде. Мы показываем отряд милосердия. Там кадры, как мы помогаем пенсионерам, ветеранам труда, учителям-пенсионерам, ну и в общем ветеранам войны. Чтобы все знали о нас, школу нашу узнали историческую. Ну, чтобы с победой отсюда уехали. Па выніках прэзентацыі цімураўскіх атрадаў на тэму «Міласэрнасць, творчасць, ініцыятыва» самым арыгінальным выступленнем прызнана каманда «Праметэй» з баранавіцкай школы нумар 12, але без падзякі ці прыза не застаўся ніхто. Іх галасы пачулі.